Выпраўлялі так хутка, што ледзь паспелі рэчы сабраць. Галоўная тэма тыдня і нашага сённяшняга выдання – узбекскія мігранты ў Беларусі. Як уладкаваліся, дзе і па колькі часу працуюць, на які тэрмін разлічаная дамова з імі. Спойлер – праца па 10 гадзінаў і толькі адзін выходны на тыдзень. Лепей бізнесу, чым дзяржаве, пустуючыя будынкі сталі лепш прадавацца. Пры зніжэнні стартавага кошту на палову і нават на 80%, дамы ў выніку прадаюцца з павышэннем сумы ўтрая. У грыбах, што выраслі ў Гомельскай вобласці, зашкальвае цэзій, будьце пільныя. Нарэшце дачакаліся. На наступным тыдні Лукашенко правядзе чарговую суворую селектарную нараду. Добрага суботняга дня вам, нашыя шаноўныя гледачы. Чым цешыць ці засмучае гэты уікенд беларусаў унутры краіны і за мяжою? Пра гэта распавядзем у сённяшнім выданні. Застрашэнне ў міністра ўнутраных справаў Беларусі Кубракова, якога Лукашенко першым кінуў на барацьбу з бражэннямі ва ўзбекскім мігранцкім асяроддзі і які адразу правёў сярод даверлівых гасцей адмысловую гутарку, аказалася мала. Далей адмываць ад сораму гаспадара кінулі старшыню Савету Рэспублікі Качанаву, а хуценька за ёй гасцей наведаў і старшыня Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Ігор Сергіенка. Незадавольства яны, конечно, не пабачылі і не пачулі. Усюды былі толькі добрыя словы, удзячнасці і ледзь не паклоны. Але на ўсялякі выпадак Сергіенка для ўзмацнення невінаватасці Лукашэнкі падкрэсліў, што дзяржава ўсе свае абавязкі перад шаноўнымі узбекамі выканала. То есть трудовой договор с каждым заключен. Совершенно верно. Медицинское обеспечение есть. Да, комиссию пройдено, да. Зарегистрировали. Все верно. Милиции, да? Да. Какой порядок? Все стояло, все зарегистрировано, все да. Согласно законодательству, да? Совершенно верно. Вы видите, что люди трудолюбивые. Совершенно верно. Какие планы, как надолго? Ну, на год. Живем, увидим? На год? На год договор составляли. Ну, посмотрим, хотим позвать семью. Ну да, посмотрим. совершенно верно. З размовы Сергіенкі даведаліся шмат карыснай інфармацыі, но не паспелі яшчэ прапагандысты зняць бравурны фільм накшталт прыгоды узбекаў у Беларусі. Як іх адбіралі, як іх запрашалі і самае галоўнае, на які тэрмін яны збіраюцца тут затрымацца. Яны ўсе з Андыжанскай вобласці, нават аднаго раёна, і з Басканскага. Як мы і меркавалі, набіралі людзей па разнарадцыі. Не самі прыйшлі і не пыталіся ў іх згоды. Проста выклікала начальства, спачатку раённае, потым абласное, і сказалі, трэба ехаць, прычым літаральна ад зараз. А вот как все происходило? Как вы получили информацию, что вот видите, что Ну, у нас как есть всё? в селе, начальство, кто занимаешься этим, ну, сказали так-то так, приглашают на Белоруссию, собеседование будет, пошли в район, потом в область. Там же вот с условиями. Что это? Вы там собирались быстро достаточно, Да, в срочном да. порядке. В течение 2 дней мы узнали. 2 дней, да. Варта сказаць, што праца ва ўзбекаў нялёгкая. 6 дзён у тыдзень па 10 гадзінаў, ад 8 до 18 і толькі нядзеля выходная. Ну, так, прынамсі тут, у жывёлагадоўчым комплексе «Удзела», які мае і сваю малочна-таварную ферму, а цэлая гаспадарка гучную назву «За родину» і размешчаная ў Глыбоцкім раёне Віцебскай вобласці. В основном объем работы большой. Ребята все строители, они все знают. определяют сами. Нет, никак. Или четко? Четко, да. С 8 до 6, да. Да, суббота рабочий, воскресенье выходной. Это 2 дня. Да. Ну, в воскресенье отдохнуть, поспятся, погуляют здесь. Ніякіх пытанняў ва ўзбекаў не было, Сергіенка паехаў і не абяцаў вярнуцца. Навіны ад дзяржкаммаёмасці. Там патлумачылі, чаму так імкліва скарачаецца спіс геаграфічных суб'ектаў у Беларусі. Толькі за чэрвень у 2 раёнах Віцебскай вобласці зніклі адразу 13 вёсак і хутараў, апусцілі Шаркаўшчынскі і Пастаўскі раёны. Ужо не існуе пасёлак Крывое сяло ў Ляхавіцкім раёне Берасцейскай вобласці і пасёлак Кручполле ў Рагачоўскім раёне Гомельшчыны. Нічога дзіўнага, завяраюць у дзяржкаммаёмасці. Працэс натуральны, вёскі пусцеюць, і калі там не застаецца ніводнага жыхара, гісторыя населенага пункту закрываецца. Напрыклад, пасёлак Кручполле быў заснаваны яшчэ на пачатку 1920-х гадоў, а хутар Мурашчына ў Шаркаўшчынскім раёне Віцебскай вобласці мае яшчэ больш багацейшую гісторыю. Адміністратыўна-тэрытарыяльнай адзінкой ён уваходзіў у расійскую імперыю з 1870 па 1910 гады, у другую Рэч Паспалітую Польскай рэспублікі ад 1920 до 1939 года, і толькі потым Мурашчына захапілі бальшавікі.
Рэестры населеных пунктаў у Беларусі пераглядаюць рэгулярна. Толькі ў 2025 годзе скончылі сваё існаванне амаль 20 населеных пунктаў. Сёлета, мяркуючы з усяго, лічба будзе большая. Яшчэ не чулі, каб хтосьці хацеў скупаць населеныя пункты цалкам, а вось асобныя дамы, што пустуюць, так-сяк рэалізоўваюцца. У пасёлку Набушава Слуцкага раёну ўзнік лот за 45 рублёў. Яго можна набыць без таргоў, адрамантаваць, затое займець разам з будынкам даволі шырокую лакацыю з перспектывою выгоднага выкарыстання. Но от этого дома я, конечно, под сильнейшим впечатлением. Вот 10 лет все осталось на своих местах. Вось у Мазыры па вуліцы Данілеўскага нежылое памяшканне прадалі з ростам кошту амаль у 2 разы, але гэта пры тым, што стартавы кошт быў зніжаны на 80% і складаў крыху больш за 20 000 рублёў. Гэта амаль 7 000 долараў. Было пададзена 3 заяўкі і разгарнулася канкурэнтная барацьба. Таргі доўжыліся больш за гадзіну і ў выніку домік пайшоў па кошце 55 000 рублёў. У асноўным прадаецца тое, што бізнес разглядае ў якасці перспектыўнага камерцыйнага актыву. У Пінску на нежылы дом стартавы кошт з улікам паніжэння на 50% складаў 36 000 беларускіх рублёў. Гэта амаль 12,5 тысяч долараў. У гандлёвай сесіі ўдзельнічалі 2 заяўкі. У выніку пераможца падняў кошт у 1,5 разу, заплаціўшы 49 000 рублёў плюс. Добра, калі дамы распрадаюцца з іх гісторыяй і духам мінулага, бо калі адыдуць дзяржаве, то будуць альбо зруйнаваныя, альбо захалушчаныя яшчэ больш. Гомельскі абласны цэнтр гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя папярэджвае, у адной са спробаў сабраных грыбоў знайшлі катастрафічнае, амаль 4-разовае перавышэнне нормы па цэзію 137. Пры дапушчальных 500 бекерэляў за кілаграм выяўлена лічба ажно ў 1900 бекерэляў. Так іменуецца адзінка вымярэння актыўнасці радыеактыўнай крыніцы ў міжнароднай сістэме. Вымярэнне адмыслоўцы праводзілі ў чэрвені, атрымаўшы свежыя грыбы і прадукты іх перапрацоўкі ў прыватным сектары. У 4 спробах і было выяўленае такое жудаснае перавышэнне нормы. Нават самы нізкі паказнік не вытрымаў стандартаў. Грыбы з Калінкавіцкага раёну пацягнулі на 712 бекерэляў забруджанасці. Ну, а вось той паказнік у 1910 бекерэляў атрымалі ў дарунках леса з Добружскага раёну. Брудзяцца не толькі грыбы, але і ягады. Пры нарматыве ў 160 бекерэляў на кілаграм утрымання цэзія ў іх складала ад 165 до 235 радыеактыўных адзінак. Па ягадах даследавалі пакуль адзін раён – Рэчыцкі. Точка Біоай звярнула ўвагу на хваробу, якая квітнее гэтым летам сярод тых, хто шмат часу праводзіць у сваіх летніках на лецішчах. Немач можа падсцерагаць хутка па вяртанні ў свой загарадны дом. Звычайнае прыбіранне сараю альбо нязначны укус камара можа абярнуцца шпіталізацыяй з тэмператураю пад 40 градусаў. Называецца хвароба тулерэмія. Пакутуюць лімфатычная сістэма, скура, вочы, зёв, які злучае поласць рта з глоткай, і лёгкія, выклікаючы мацнейшую інтаксікацыю арганізму. Хвароба можа перадавацца ад вадзяных пацукоў, трусаў, мышэй, палёвак, зайцаў. Распаўсюджвацца тулерэмія можа паветрана-пылевым шляхам. Напрыклад, можна надыхацца пыллю ад пшаніцы, заражанай палёўкамі, якая захоўваецца ў амбары, а камары могуць пераносіць інфекцыю пасля кантакту з хворымі грызунамі. Як узнімецца тэмпература да 40 градусаў, а ў дадатак узнікне мышцавы боль, кружэнне галавы, кідайце ўсё і вяртайцеся ў горад. Чым раней будзе дапамога, тым лягчэй перанясеце інфекцыю. Самі лячыцца нават не спрабуйце. Не быў бы бялыніцкі хлопец Дмітрый Крутой прадстаўніком сістэмы лукашызму, у якой будуе няхай цяпер недоўгую, але даволі паспяховую кар'еру, каб не ўзгадваў да справы і не да справы гэтак званых беглых. Яму б спачатку пісьменнасці дабраць. Потому что проблемы Ормузского пролива, конфликт США и Ирана, проблемы конфликта на Украине толкают мировые цены и на нефть. Не Ормузскі праліў Дмітрий Миколаевич, а Армузскі, хоць бы ў Вікіпедыю зазірнулі перад выхадам да журналістаў, а фразу крутога пра беглых прапагандысты растаражавалі са смакам, слова ў слова. В отечественный АПК готов инвестировать и зарубежный бизнес. Спрос на белорусскую продукцию требует увеличения объемов производства, а значит трудовых ресурсов. Подобные проекты связывают Минск и Ташкент. Но на обычном развитии бизнеса пытаются сделать свои рейтинги в штабе беглой оппозиции. Дмитрий Крутой заявил о неоправданно раздутой теме трудовых мигрантов.
Ну, вы абсолютно правы, что тема абсолютно не оправданно раздута информационно. Естественно, это какой-то горячий хайп для нашей беглой оппозиции, точно такой же, как у нас был с Пакистаном. Если вы помните, уже никто про мифических пакистанцев не вспоминает. Так, спадар Крутой, ніхто не ўзгадвае пра пакістанцаў, бо праект з імі праваліўся. З 1500 запрошаных на сёння ў Беларусі знаходзіцца толькі крыху больш за 300. Паводле афіцыйнай інфармацыі Дэпартаменту па грамадзянству і міграцыі Міністэрства ўнутраных справаў Рэспублікі Беларусь. Узбекаў хацелі набраць нават 5000, але зразумела, што яны паведамілі ўжо сваім нарадзіму, як іх тут прынялі. Гэта так званая скандачка. І хаця б да 500 асобаў з Узбекістану дацягнуць. Што датычыцца хайпу, дык жа не бывае дыму без агню, Дмітрый Крутой. Небеглая пазіцыя прымушала узбекаў дзеля хайпу запісваць зварот да Хакіма, кіраўніка адміністрацыі Андзіжанскай вобласці з просьбай вярнуць іх на радзіму на наступны дзень пасля прылёту. Не трэба, Дмітрый Крутой, свае жорсткія пралікі спіхваць на кагосьці. А вось чаму у вас п'янства і крадзеж у сельгазгаспадарках звычайная справа, трэба было б патлумачыць. Але чакаем стэндапа ад Лукашэнкі на наступным тыдні. Предстоящего графика работы президента, вот буквально следующая неделя, нам предстоит большое, в принципе, традиционное, но очень важное мероприятие. Это селекторное совещание, посвященное началу уборки, ходу уборки. Ситуация с топливом, она абсолютно спокойная и управляемая в рамках уборочной кампании, но специально созданная рабочая группа президентом вскрыла факты воровства топлива. В принципе, это ничего нового в этих случаях нет. Звычайная праграма перадач у нас няма і быць не можа, таму агалошу тут далейшыя планы Нехта плюс. Заўтра раніцою традыцыйна а 8:00 глядзіце першае выданне на беларускай мове. Увечары Зміцер Лупач падвядзе вынікі тыдня на расійскай, а на наступны дзень распачне новую інфармацыйную сямідзёнку. Да сустрэчы 19 ліпеня.